Якую параду Лукашэнка даў бабулі віцебскай студэнткі? Якія трывожныя планы выношвае беларуская ўлада? І колькі цяпер у краіне яе прыхільнікаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора мы рассказывали про поездку Александра Лукашэнкі у Віцебск, где ён сустракаўся со студэнтамі мясцовага ўніверсітэта. Увечары ягоная прэс-служба апублікавала забаўнае відэа. На ім адна са студэнтак, якую з дзяцінства выхоўвала бабуля, у перамешку з камплиментамі попрасіла Лукашэнку паўплываць на сваяшку, якая адмаўляецца ад дапамогі ўнучкі. Тут, як кажуць, без каментароў. Што мне делать с моей бабушкой? То есть сначала я была на иждивении у неё, она меня воспитывала с 2 лет. И когда я поступила в университет в 22-м году, я стала получать стипендию. Хорошую стипендию, да. Вот. И вот всегда было желание большое привозить гостинцы. Она мне рассказывала, когда она была студенткой, как она училась в Витебске в радиотехническом, как она привозила к себе в деревню селедку и васи большие куски, апельсины большие. То есть она вот с таким трепетом рассказывала, мы с ней в комнате вместе вот ночевали, оставались. И всегда мне хотелось тоже вот поскорее вырасти и привезти ей тоже что-то вкусное. Когда начала это делать я, ну, моя инициатива была воспринята в штыки. То есть, как мне расположить мою бабушку, чтобы она все-таки начала принимать от меня гостинцы? Я очень этого сильно хочу. То есть, она плачет по телефону, когда слышит мой голос, когда я ей сказала, что вот, меня пригласили на встречу с президентом, не личную, конечно. Вот. И я не знаю, может, все-таки вас она услышит. Передай своей бабушке, чтобы она тебя не обижала. Скажешь, президент сказал, чтобы она тебя не обижала, потому что ты молодец. Вот не знаю уже, как жизнь твоя сложится дальше, но ты молодец. У тебя плохой жизни не будет. Вот ты меня вспомнишь, потом мне черкни. Напиши, может, я президентом уже не буду, но я постараюсь быть. Ты мне все равно напиши. Трывожныя планы беларускіх уладаў. Міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў расказаў пра намеры Беларусі ў снежні падпісаць з Расіяй новую важную міждзяржаўную дамову. Яна будзе тычыцца гарантый бяспекі 2 краін. У гэты дакумент, па словах міністра, будзе закладзены прынцып выкарыстання ўзбраення, у тым ліку ядзернага, а таксама іншых метадаў абароны так званай саюзнай дзяржавы. На фоне перыядычных пагроз адпраўкі беларускіх войскаў ва Ўкраіну з'яўленне падобнага дакумента выглядае трывожным. Аднак на паперы і ў рэальнасці гэта 2 вялікія розніцы. Раней лукашэнкаўцы абяцалі падставіць плячо Расіі ў выпадку ўварвання на яе тэрыторыю, але пасля пачатку аперацыі ЗСУ ў Курскай вобласці не зрабілі нічога. Таму імаверна, падпісанне новай дамовы павінна мець у першую чаргу прапагандысцкі эфект. Сацыялагічнае даследаванне паказала, колькі цяпер у Беларусі прыхільнікаў Лукашэнкі. Арганізацыя Chatham House правяла новае апытанне грамадскага меркавання, якое праходзіла ў інтэрнэце сярод гарадскога насельніцтва. Яго вынікі дазволілі аўтарам вызначыць асноўныя сегменты па палітычных прыхільнасцях у беларускім грамадстве. Большую частку займаюць так званыя нейтралы, якія не прымыкаюць ні да праўладнага лагера, ні да апазіцыі. Такіх аказалася 47%. Далей ідуць прыхільнікі рэжыму Лукашэнкі, іх чвэрць. Дэмакратычна настроеных яшчэ менш, усяго 14%. Але тут важна разумець, што нават ананімна прызнавацца ў сваіх палітычных поглядах унутры Беларусі можа быць небяспечна, таму апошні паказнік яўна заніжаны. Задаволенасць цяперашняй эканамічнай сітуацыі выказаў 41% рэспандэнтаў. Незадаволеным аказаўся кожны трэці. Пры гэтым неабходнасць рэформаў шмат у якіх сферах бачыць амаль палова запытаных. Супраць выказаліся толькі 13%. Конец перамогі. Карыстальнікі інтэрнэту выявілі на польскай інтэрнэт-барахолцы дзясяткі вайсковых лотаў ад аднаго чалавека. Карыстальнік, нік якога супадае з беларускім пашпартным напісаннем імя Александр, выставіў на продаж тактычнае абсталяванне і офісную тэхніку. Самы дарагі лот на сайце – гэта спадарожнікавы тэлефон, за які просяць больш за 900 еўра. Амаль столькі ж каштуе вялікі манітор. Услед ідуць тэлевізар, мікрафон, ноутбук, прынтер, сейф і шмат іншага абсталявання. Ускосныя сведчанні кажуць пра тое, што гэта маёмасць байпола,
якую набывалі для патрэб плана перамога. Кіраўніка арганізацыі былых чалавекоў якраз завуць Александр, таму менавіта Азарова падазравалі ў распродажы рэчаў. Спачатку ён адмаўляўся ад каментароў, але пасля ад ягонай арганізацыі з'явілася заява, што распрадаюцца нібыта незапатрабаваныя рэчы, а іншую маёмасць байпол перадаў беларускім ваенізаваным арганізацыям за мяжой. Апошнім часам Александр Азаров неаднаразова трапляў у скандалы. Спачатку здарылася гісторыя з развалам байпола на дзве арганізацыі, пасля чаго былога афіцэра Губазік звольнілі з аб'яднанага пераходнага кабінета. Сёлета ён выкарыстаў чат-бот плана перамога, каб агітаваць за свой блок на выбарах у каардынацыйную раду, пасля чаго той проста знялі з галасавання. З распродажам маёмасці падобна разбурацца апошнія астаткі рэпутацыі байпола. Чалавекі арыштавалі актывіста беларускай дыяспары Москвы. Ён пратэставаў супраць вайны і пісаў лісты палітвязням. Мужчына, які з'яўляецца грамадзянінам Расіі, па невядомых прычынах прыехаў у Беларусь, дзе яго і затрымалі. На відэа чалавекоў актывіст расказаў пра тое, што арганізоўваў у Москве адзіночныя пікеты супраць вайны ва ўкраіне і арганізоўваў сустрэчы, на якіх беларусы дасылалі лісты палітвязням. Акрамя таго, мужчыну вінавацяць у стандартным наборы з падпіскі на план перамога і рэпостаў экстрэмістаў каналаў. Мужчыну пагражаюць крымінальнай справай, а таксама праблемы абяцаюць іншым прадстаўнікам дыаспары ў сталіцы Расіі. А ў Бярозаўцы Лідскага района міліцыя зладзіла налёт на мясцовы бар. Затрыманыя некалькі супрацоўнікаў і кіраўніца, якая з'яўляецца шматдзетнай маці. 4 гады таму Дзіяна Бурштыка разам з мужам адкрыла ўстанову харчавання, якая па факце стала першым падобным месцам у невялікім горадзе. Праз 2 гады сям'я адкрыла яшчэ адзін бар у Лідзе. Таксама маладая жанчына, у якой 3 малых дзяцей, займаецца макіяжам. Пра затрыманне Бурштыкі і яе падначаленых паведамілі лідскія прапагандысты. У чым іх канкрэтна абвінавачваюць, пакуль не зразумела, але гэта дакладна палітычная аблава, прычым не першая ў гэтым населеным пункце. Прызыўнік падаў у суд на ваенкамат. Абставіны даволі дзіўнай судовай справы расказалі журналісты партала «Зеркала». У лістападзе мінулага года жыхара Рэчыцкага раёна забралі на тэрміновую службу ў войска, нягледзячы на дэфект слыху, праблемы з сэрцам і іншыя захворванні. Шматлікія дыягназы не перашкодзілі медкамісіі прызнаць яго годным да арміі. Падобна, пасля прыбыцця ў вайсковую частку у хлопца праявіліся праблемы са здароўем, таму салдата адправілі на больш сур'ёзнае абследаванне ў галоўны вайсковы клінічны медцэнтр. У выніку ў маладога чалавека знайшлі кардыялагічную хваробу, служыць з якой нельга. З гэтай нагоды ён падаў на ваенкамат у суд з патрабаваннем прызнаць незаконным рашэнне аб прызыве яго ў армію. Установа не стала спрачацца і прызнала сваю памылку. Суд стаў на бок хлопца і задаволіў яго пазоў. Ваенкамат быў вымушаны перагледзець справу і прыняць новае рашэнне. Марына Васілеўская ўсё ж атрымае дыплом дзяржаўнага ўніверсітэта. Беларусцы, якая нядаўна злятала ў космас, лукашэнкаўцы старанна спрабуюць зляпіць узорную біяграфію, але для гэтага не хапала прыстойнай адукацыі, бо вучоба на аплатным аддзяленні Мінскага інавацыйнага ўніверсітэта сумнеўнай рэпутацыі не вельмі стасуецца з вобразам героя Беларусі. У сваім інстаграме Васілеўская пахвалілася, што стала студэнткай, і выбар навучальнай установы не дзіўны. Касмічная турыстка будзе вучыцца ў магістратуры акадэміі кіравання пры Лукашэнку. Міністр замежных справ Беларусі Максім Рыжанкоў і рэктар ВНУ Ігар Бузоўскі ўручылі 33-гадовай гераіні Беларусі сімвалічны студэнцкі білет. У подпісі да фота Васілеўская не прамінула традыцыйна нахваліць Лукашэнку ў стылі нейрасеткі. Цытата. «Скараю новыя гарызонты. Веды – сіла. Для мяне высокі гонар працягваць сваю адукацыю ў адзінай установе нашай краіны, якая носіць імя прэзідэнта. Прэзідэнцкая значыць найлепшая». Новыя чорныя спісы для беларусаў, але цяпер, праўда, не палітычныя. Перавозчыкі прапануюць скласці агульны спіс несумленных пасажыраў. Тых, хто, напрыклад, дэбашырыць у салоне ці пасля браніравання не з'яўляецца на рэйс. Такая норма ўжо прапісаная для авіякампаній. Скандалісту могуць адмовіць у праве купіць квіток, але для маршрутак ці аўтобусаў правілы пакуль іншыя. Згодна з грамадзянскім кодэксам, калі квіткі на наземны транспарт ёсць у продажы, то адмовіць у іх набыцці чалавеку, хай ён і серыйны дэбашыр, усё яшчэ нельга. Але ж кампаніі-перавозчыкі вельмі спадзяюцца гэта змяніць.
За ўваход на руіны Навагрудскага замка пачалі патрабаваць грошы. Цяпер бясплатна зайсці на тэрыторыю славутасці не атрымаецца. Дарогу перагарадзілі жалезнай брамай з замком. Таксама з'явіўся рэжым працы і нават выхадны дзень, у які замак закрыты. За ўваход бяруць сімвалічную плату – 1 рубель, а за 35 наведнікам зладзяць тэматычную экскурсію. Аплаціць карткай не атрымаецца, прымаюць толькі наяўныя. З'явіліся і абмежаванні для экскурсаводаў. Цяпер праводзяць экскурсію ў Навагрудскім замку могуць толькі супрацоўнікі мясцовага гісторыка-краязнаўчага музея альбо атэставаныя гіды, якія павінны мець раздрукаваны спіс тэм. Таксама варта адзначыць, што нядаўна турыстычны цэнтр у Навагрудку падпісаў дамовы аб супрацоўніцтве з падобнымі расійскімі арганізацыямі, а таксама памяняў многія турыстычныя матэрыялы пад расійскія гістарычныя клішэ. Бяда адбылася ў Мінску. Сёння ноччу 43-гадовы кіроўца Мазды ехаў па вуліцы Ванеева і збіў мужчыну, які пераходзіў дарогу на чырвоны сігнал святлафора. Ад атрыманых траўм пешаход памёр на месцы ДТЗ, а аўтамабіліст паспрабаваў уцячы. Яго пачаў пераследаваць таксіст, які быў сведкам трагедыі. Ён жа паведаміў аб здарэнні ў міліцыю. Вінаватага ў смяротным ДТЗ затрымалі. Па яго словах, ён з'ехаў, таму што спужаўся, але пасля размовы з тым самым таксістам выпіў і вярнуўся пешкі на месца аварыі. Цяпер мужчыну чакае суд і да 7 гадоў калоніі. А ў Шчучыне жанчына выкінула гарбуз і нарвалася на крымінальную справу. 39-гадовая жанчына наводзіла парадак у кватэры і знайшла на балконі гарбуз. Найлепшым рашэннем у гэтай сітуацыі ёй паказалася шпурнуць яго з вакна. Гэта аказалася памылкай, бо плот прызямліўся проста на дах прыпаркаванай машыны. Яе гаспадар звярнуўся ў міліцыю. Чалавікі даволі хутка знайшлі зламысніцу. Яна прызналася ў зробленым і раскаялася, але гэта не выратавала жанчыну ад крымінальнай справы аб хуліганстве. Блогерка сабрала дзіцяці ў школу букет з дачных кветак і парвала тык-ток. Мінчанка сабрала прыгожы букет з цыніі, георгінаў і дэкаратыўнага сланечніка. Усе гэтыя кветкі яна вырасціла сама. У каментарах да роліка, які набраў звыш мільёна праглядаў, развязалася сапраўдная баталія. Некаторыя палічылі такія кветкі занадта простымі для 1 верасня і параілі ў наступны раз прынесці баршчавік. Але большасць успрыняла фантазію блогеркі вельмі станоўча і пахваліла яе за вынаходлівасць. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі, а таксама выказвайце за ўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!